Добрый день, з вами Оршеў, і мы пачынаем агляд асноўных навін Варшаншчыны за тыдзень. Праз Воршу могуць адбывацца сакрэтныя пастаўкі зброі ў Паўночную Афрыку. Хлопец з Кругляншчыны пад выглядам дзяўчыны выцягваў грошы ў мужчыны. У Ворш сёлета могуць паставіць памятны знак у гонар ліквідатараў Чарнобыльскай аварыі. Гэтыя і іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Раніцай 9 траўня ў Воршы заўважылі знявечаны банер з рэкламай дэпартамента аховы паміж крамамі Міла і Кары ў раёне Раніца. Аказалася, яго зачапіла грузавая машына, якая прывозіла тавар у крамы. Прапагандысцкія каналы гавораць, што шчыт адразу ж зрабілі як было, але насамрэч ён доўга заставаўся ў такім выглядзе, і толькі праз некалькі дзён яго ўвагнулі назад. Трансавіяэкспарт праз дзень лётае ў Паўночную Афрыку па чарзе з Менскую і Воршы, Болбасава, піша палітычны аглядальнік Ігор Тышкевіч. Пры гэтым трэк самалёта губляецца каля лівійскіх берагоў. Відавочна, у ім адключаюць датчыкі, якія адказваюць за паведамленне месцазнаходжання. У іншых краінах, над якімі пралетаюць паветраныя судны з Беларусі, адключаць датчыкі забаронена. Ігор Тышкевіч мяркуе, што такім чынам адбываюцца пастаўкі зброі і, магчыма, чагосьці яшчэ палітычным рэжымам у Лівіі або Судане. Паветрам дастаўляць падобныя тавары хутчэй, бяспечней і танней. Пра гэтыя сакрэтныя грузы шараговым беларусам, натуральна, нічога не паведамляюць. У Талачынскім раёне на трасе М1 Берасце-Менск мяжа Расіі днём 10 траўня адбылося сур'ёзнае ДТЗ. Усё здарылася каля паловы на 15-ю на 504-м кіламетры аўтадарогі. Паводле папярэдняй інфармацыі, 36-гадовы кіроўца аўтамабіля Dodge не справіўся з кіраваннем. Ён, хутчэй за ўсё, не ўлічыў умоваў надвор'я і стан дарогі. Машыну вынесла на сустрэчную паласу, дзе яна сутыкнулася з аўтамабілем Geely. У выніку моцнага ўдару пацярпелі трое дарослых. Гэта пасажырка Dodge, жанчыне 35 гадоў, а таксама кіроўца Geely 65 гадоў і яго пасажырка 62 гады. Усіх даставілі ў лякарню з траўмамі. Асабліва трывожна, што ў аўтамабілі Dodge былі зусім маленькія дзеці. Аднаму каля года, другому яшчэ менш. На шчасце, яны не пацярпелі. Маляняты сядзелі ў дзіцячых аўтакрэслах, і менавіта гэта выратавала ім жыццё і здароўе. 11 траўня гарэла на прадпрыемстве Аршанскі будаўнічы трэст нумар 18. Рабочыя спрабавалі справіцца з агнём самі, але спатрэбілася дапамога. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Загарэлася кампрэсарнае памяшканне. Двое працаўнікоў кінуліся тушыць полымя саматужкі, але пажар быў занадта сур'ёзным. На дапамогу прыехалі ратавальнікі. Праз 6 хвілін пасля выкліку на месцы былі пажарныя машыны, цэлых 4 аўтацыстэрны. Зладжаная праца МНС дала вынік. Агонь патушылі хутка, ніхто не пацярпеў. На жаль, пажар усё ж паспеў пашкодзіць сцены, абсталяванне і маёмасць у памяшканні. Футбольны клуб Ворша пакінуў зону вылету ў першай лізе першынства Беларусі. У гасцевым паядынку з менскім Юні Ікс-Лабс аршанцы здабылі вікторыю дзякуючы трапнаму стрэлу Дмітрыя Тамэлы на 90-й хвіліне паядынку. Перамога 1-0, і ў гэтыя выходныя наша каманда рыхтуецца прымаць Слонім. Сустрэча на гарадскім стадыёне Воршы пройдзе 17 траўня і пачнецца 15-й гадзіне. Летась аршанцы і слонімцы перагулялі адны адных на сваіх палёх з аднолькавым лікам 2-0. А вось міні-футбольны Вітэн у двух матчах 4-0 і 2-1 перагуляў сталічны дарожнік. Перамог у серыі 2-0 і прайшоў у паўфінал. Галы ў другой сустрэчы загналі Манаенкаў і Лазюк. Прычым аршанцы саступалі ў ліку, але вызначыліся цягам 1,5 хвілін. У Барані прадаецца нерухомасць, якая належыць сярэдняй школе нумар 15 з фантанам і гаспадарчымі пабудовамі. На аўкцыён, які адбудзецца 20 траўня, выстаўлена некалькі аб'ектаў, якія належаць установе адукацыі. Гэты двухпавярховы цагляны будынак з 5 тэрасамі 1963 году пабудовы па адрасе вуліца Паркавая, 3. І яшчэ 3 гаспадарчыя пабудовы і яшчэ адно збудаванне капітальнага неўстаноўленага прызначэння з бетоннымі дарожкамі, агароджай, варотамі, брамкай і фантанам. Усё гэта можна купіць за 210 рублёў, пачатковая цана. Зямельны участак, на якім знаходзяцца аб'екты нерухомасці, прапануецца ўзяць у арэнду на 25 гадоў. Новы гаспадар можа выкарыстоўваць будынкі пад аб'екты гандлю, грамадскага харчавання, культурнага прызначэння, бытавога абслугоўвання. Памятны камень Тадеушу Касцюшку каля вёскі Касцюшкава горадскага раёна застаўся без інфармацыйнай таблічкі. Мясцовыя жыхары заўважылі яе адсутнасць. Блізкія помнікі прыводзіліся да ладу, а на гэтай таблічка так і не вярнулася. Людзі падазраюць
мяркуюць, што яе або збілі вандалы, або забралі нібыта на рэстаўрацыю ўлады. Мемарыяльны камень правадыроў паўстання 1794 года Тадеушу Касцюшку зараз ляжыць без мемарыяльнай дошкі. Раней вёска называлася Трыгубава. У час Другой сусветнай вайны яе вызваліла ад нацыстаў першая польская пяхотная дывізія імя Касцюшкі, сфармаваная савецкімі ўладамі. У 1969 вёску пераназвалі ў Касцюшкава. Тадеуш Касцюшка – нацыянальны герой Беларусі, Польшчы і ЗША. Прадаўніцу крамы ў Дубровінскім раёне паказальна аштрафавалі за крадзеж. Следства ўстанавіла, што жанчына ў перыяд з кастрычніка па снежань 2024 году у некалькі прыёмаў выкрала чужую маёмасць, прысабечыла давераныя ёй наймальнікам грашовыя сродкі і таварна-матэрыяльныя каштоўнасці на агульную суму не меншых 2500 рублёў і 77 копеек. Нанесеную шкоду падсудная кампенсавала яшчэ да пачатку судовага працэсу, і суд вырашыў вызваліць яе ад крымінальнай адказнасці, але прымяніў меру адміністрацыйнага спагнання ў выглядзе штрафу ў памеры 840 рублёў. Штраф у 3 разы меншы за агульную суму шкоды. Жанчына панесла і маральнае пакаранне. Яе судзілі публічна. Выязное паседжанне Дубровінскага райсуду адбылося 30 красавіка ў сельскім доме культуры ў аграгарадку Якубава Дубровінскага раёну. Судовае рашэнне ўжо набыло законную моц. У Сенінскім раёне мядзведзі падыходзяць блізка да вёсак. 11 траўня на тэрыторыі паляўнічай гаспадаркі Богушэўскага лясгасу камера фотапасткі зняла мядзведзя, які ішоў па лясной дарозе каля вёскі Масейкі Машканскага сельсавету. Прыстасаванне, якое выкарыстоўвалася для прадухілення супрацьпраўных дзеянняў, засведчыла наяўнасць мядзведзяў у лясах на Сененшчыне. Звяры актыўныя, вясковым жыхарам варта быць асабліва ўважлівымі, не правакаваць жывёлу, не бегчы ад яе і не паварочвацца спінай. Унікальныя падарожныя нататкі англічаніна пра беларускае піва ў Дуброўні. Цікавы паварот у даследаванні традыцый беларускага браварства звязаны з апублікаванымі запісамі ад 1807 году з падарожных нататак запіскі аб Расеі дзяржаўнага кантралёра расійскай імперыі барона Балтазара Кампенгаўзена. Ён успомніў, як у Дуброўні яму налівалі моцнае піва і апісаў гэта. Сучасныя півавары спрачаюцца, быў гэта менавіта портер ці іншы моцны гатунак. Акрамя таго, пра існаванне запісак мог ведаць Уладзімір Караткевіч і пасля гэтага напісаць знакаміты верш «Заяц варыць піва». Падрабязнасці на нашым сайце. Непаўналетні жыхар Круглянскага раёна прыдумаў нетрадыцыйны спосаб выцягвання грошай. Хлопец зарэгістраваўся ў тэлеграм-чаце для знаёмстваў пад жаночым імем і ў час перапіскі паказваў, што зусім не супраць пазнаёміцца бліжэй. У павуціне папаўся адзін мужчына. Махляр пад выглядам жанчыны прасіў у кавалера грошы на паездку і прадукты, і той зрабіў 9 пераводаў на агульную суму 321 рубель. А калі спатканне ў Віцебску не дачакаўся, падаў у суд. Непаўналетняга пакаралі абмежаваннямі вольнага часу на 3 месяцы. Той цалкам пакрыў матэрыяльную шкоду. Непаўналетні ўзрост уратаваў ад калоніі. Сёлета ў Оршы можа з'явіцца памятны знак у гонар ліквідатараў наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Гэтая ініцыятыва аршанцаў перамагла ў конкурсе грамадзянскіх ініцыятыў, абвешчаным летась віцебскім аблвыканкамам. Фінансавую падтрымку ў памеры 40 000 рублёў атрымае аршанская спецаўтабаза. Гэтае прадпрыемства будзе займацца вырабам памятнага знака. Афіцыйнай інфармацыі, як будзе выглядаць памятны знак і дзе яго плануюць паставіць, пакуль няма. Але перамогай грамадскасці можна лічыць ужо тое, што амаль праз 40 гадоў пасля трагедыі ў Чарнобылі улады ўрэшце рэшт вырашылі ўшанаваць памяць тых, хто аддаў жыццё і здароўе, ліквідуючы наступствы тэхнагеннай катастрофы. Дарэчы, у абласным Віцебску такая ініцыятыва ўжо амаль 20 гадоў не знаходзіць дзяржаўнай падтрымкі. Юбілей аршанскага маладняка. Сёлета спаўняецца 100 гадоў знакамітаму часопісу. Аршанскі маладняк – літаратурна-мастацкі часопіс, які з 1925 па 1928 гады выдавала аршанская філія усебеларускага аб'яднання паэтаў і пісьменнікаў «Маладняк». Гэта першае літаратурнае аб'яднанне Беларусі. Агулам выйшла 7 нумароў аршанскага маладняка, і першы з іх якраз у траўні 1925, роўна 100 гадоў таму. У аршанскім маладняку публікаваліся апавяданні, вершы і іншыя тэксты маладых і таленавітых беларускіх творцаў. Сярод іншых Максіма Гарэцкага, Тодара Кляшторнага, Алеся Дземідовіча, Алеся Вечара і многіх іншых. Падрабязней пра часопіс можна прачытаць на нашым сайце. Калі гэты выпуск падаецца вам цікавым, запрашаем паставіць яму падабайку. Калі не падпісаны на наш канал, зрабіце гэта, але толькі тады, калі для вас гэтыя падабайкі, каментары, падпіскі бяспечныя. Больш навінаў чытайце на нашым сайце і ў нашых сацыяльных сетках. Да сустрэчы праз тыдзень.